Прывітанне, шаноўныя слухачы! Вы слухаеце выпуск інтэрнэтнай эвангельска-хрысціянскай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтым выпуску мы пачуем прыповесць, выказаную Ісусам Христом, і пастараемся разабрацца ў яе значэнні для кожнага з нас. Што Бог хоча сказаць нам, беларусам? Справа ідзе пра запрашэнне і заклік Бога на тое, што Ён назваў вяселлем свайго сына. А што гэта такое? Запрашаю застацца са мной і разбярэмся ў хрыстовай прытчы. Перад мікрафонам Юрый Рапецкі. Паважанны слухачу, ці калісьці нехта з тваіх сяброў запрасіў цябе на беседу, і ты пайшоў, але замест таго, каб пабачыць там жа знаёмых сяброў, ты сустрэўся з незнаёмымі табе людзьмі. Калі б нешта такое здарылася з намі, то зразумела, мы пачалі б думаць аб сапраўднай мэце гаспадара, чаму ён сазваў такую групу людзей,
калі мы адзін аднаго не ведаем? Ісус Христос расказаў прыповесць аб бяседзе, на якую былі запрошаны розныя людзі, якія, відаць, адзін аднаго не ведалі. Некаторыя адгукнуліся з радасцю, калі іншыя адмовіліся ад запрашэння. Чаму так здаралася? Праслухаем тую прыповесць і пастараемся разабрацца ў яе значэнні. Чытаю з 22 раздзела дабравесця паводле Мацфея. І адказваючы, Ісус зноў гаварыў з імі ў прыповесцях, кажучы: «Валадарства небеснае падобнае да чалавека-валадара, які справіў вяселле для сына свайго. І ён паслаў слугаў сваіх запрасіць пакліканых на вяселле. І тыя не хацелі прыйсці. Зноў паслаў ён іншых слугаў, кажучы: «Скажыце пакліканым: вось я падрыхтаваў бяседу маю, валы мае, і што ўкормлена, зарэзаны, і ўсё падрыхтавана, прыходзьце на вяселле». А яны, не дбаючы пра тое, адступіліся, хто на поле сваё, а хто да гандлю свайго. А іншыя, узяўшы слугаў ягоных, зняважылі іх і забілі. Пачуўшы пра гэтае, валадар загневаўся і, паслаўшы жаўнераў сваіх, выгубіў збойцаў тых і горад іхні спаліў. Тады кажа ён слугам сваім: «Сапраўды вяселле падрыхтаванае, але пакліканыя не былі вартыя. Дык пайдзіце на розстані дарог і ўсіх, каго знойдзеце, клічце на вяселле». І слугі тыя, выйшаўшы на дарогі, сабралі ўсіх, каго толькі знайшлі, злых і добрых. І на вяселлі было поўна гасцей. Увайшоўшы ж пабачыць тых, хто ўзлягалі, валадар убачыў там чалавека, не апранутага ў вясельнае адзенне, і кажа яму: «Дружа, як ты ўвайшоў сюды, не маючы вясельнага адзення?» Той жа маўчаў. Тады сказаў валадар слугам: «Звязаўшы яму рукі і ногі, вазьміце яго і ўкіньце ў цемру вонкавую, там будзе плач і скрыгат зубоў, бо шмат пакліканых, але мала выбраных». Часта ў дабравесцях паводле Мацфея, Марка, Лукаша, Яна мы сустракаем прыповесці Ісуса Хрыста. Ён імі карыстаўся, каб перадаць слухачам галоўны сэнс сваіх думак і настаўленняў. Думаецца, што ў гэтай прыповесці адно становіцца даволі ясным, менавіта тое, што гаспадаром, які прыгатаваў вясельную бяседу для сына і запрошаных гасцей, ёсць сам Бог Отец. Тыя, хто прыйшоў на вяселле, становяцца чальцамі Божага царства. Мы ведаем, што Бог стагоддзямі запрашаў людзей да сябе, аб чым мы немала чытаем на старонках Старога Запавету. Ён у асаблівасці клікаў ізраільскі народ да веравання, спадзявання на яго і паслухмянасці яму, але паўторна народ не цікавіўся Божым поклічам. У гэтай прыповесці Господ перш за ўсё збірае сваіх слугаў і паслае іх на шляхі дарогі навакольнага свету з місіяй запрашаць ходзячых там жа людзей на вяселле свайго сына. Слугамі Господа былі тыя ж старазапаветныя прарокі. І вось гаспадар высылае першую групу слугаў, і яны сустракаюцца на шляху з рознымі людзьмі, запрашаюць на вяселле, але яны адмаўляюцца. Гаспадар высылае другую групу слугаў, запрашаюць іншых людзей, але гэтым разам нейкая частка запрошаных не толькі адмаўляецца, але нават і забівае слугаў гаспадара. Пачуўшы пра такі здзек, гаспадар карае іх і спальвае іхні горад. Пасля таго ён высылае ўжо трэцюю групу слугаў з місіяй запрашаць усялякіх людзей, як сказана, добрых і злых,
значыцца, з усіх народаў і канцоў зямлі. Але каб з'явіцца на бяседу ў прыгодным выглядзе, кожнаму запрошанаму трэба пераадзецца ў вясельнае ўбранне і толькі тады ўступіць у зал. Гаспадар таксама прыходзіць на вяселле, але хуценька заўважае, што адзін госць прыйшоў не пераадзеўшыся ў вясельнае ўбранне. Ён, відаць, з'явіўся ў зале ў сваёй звычайнай хатняй або працоўнай адзежы. Гаспадар загадвае слугам звязаць і ўкінуць такога ў вонкавую цемру, дзе будзе плач і скрыгат зубоў, што ўказвае на месца, падобнае да пекла. Калі ўпершыню чытаеш гэтую прыповесць, то неяк разабрацца ў яе настаўленні складана. Хоць чым больш разважаеш над зместам, то пакрысе адкрываецца наступная сцэна. У старазапаветныя дні Бог неаднакроць звяртаўся да выбранага ім ізраільскага народа з просьбай яму праявіць дух шчырага служэння і паслухмянасці яму. На жаль, у шматлікіх выпадках старазапаветны габрэйскі народ Богу не падпарадкоўваўся. Бог паслаў сваіх прарокаў ізраільцянам з папярэджаннем аб будучым пакаранні, калі яны не зменяцца ў стаўленні да яго. Але ж народ увогуле не звяртаў сур'ёзнай увагі да гасподняй перасцярогі, і нават былі тыя моманты, калі некаторыя з іх забівалі гасподніх пророкаў. Мне здаецца, гэтая рэчыснасць усё ж такі праяўляецца ў прыповесці. Да таго ж, Христос гэтай прыповесцю прадказваў той час, калі апосталы і першыя хрысціяне рассыплюцца па паганскіх краінах і народах. Будучы там, яны растлумачаць ім дабравесце, і ў выніку таго многія з іх прымуць іхнюю вестку, павераць у Хрыста як збаўцу і пойдуць услед за ім. Паважаныя слухачы, мае суайчыннікі, беларусы, гэтай прыповесцю Христос звяртаецца да кожнага з нас, каб мы разам звярнулі ўвагу на ягоную добрую вестку і прынялі яе змест сапраўдным і правдзівым. Гэтай прыповесцю збаўца Христос выказаў карыснае настаўленне, што ягонае дабравесце накіравана ўсім народам і людзям. Ён запрашае ўсіх нас на вяселле, гэта значыць, ён адкрыў нам дзверы, каб мы ўвайшлі ў вясельны зал і сталіся чальцамі ягонай сям'і і ўвайшлі ў ягонае царства. Гэтае запрашэнне насамрэч накіравана і нам, беларусам. Ці мы гатовыя звярнуць сур'ёзную ўвагу на ягонае запрашэнне? Спадзяюся, што так. Але ідзём далей. У кнізе «Дзеі апосталаў» мы чытаем пра асаблівы момант у жыцці служэння апостола Паўла, які стаўся асаблівым апосталам для паганаў. У 44 раздзеле «Дзеяў апосталаў» расказваецца, што апостол Павел, ягоны партнер Барнаба, адведалі горад Антыёхію і сустрэліся з некаторымі з яе жыхарамі. Што тычыцца юдэяў, то яны ўвогуле адрэагавалі адмоўна. Мы чытаем. У наступную суботу амаль увесь народ сабраўся слухаць Слова Божае, а юдэі, убачыўшы натоўп, напоўніліся зайздрасцю і працівіліся таму, што гаварыў Павел. А пагане, чуючы гэта значыць добрую вестку аб Христе, радаваліся і славілі б слова Господа і паверылі ўсе, якія былі прызначаныя да жыцця вечнага, і разносілася слова Господа праз усю краіну. Паўтараю, дабравесце Божье адкрыта для ўсіх людзей па ўсім свеце, і ў дні апосталаў многія пагане, пачуўшы яго, прынялі сказанае ім і пайшлі ўслед за Христом, што і тычыцца нас, беларусаў.
Псальмоспівак не раз говорить аб необходності і розумності тих, хто приймає добровістя Господнє, што для нас сёння выкладваецца на старонках Божага Слова Біблія. Напрыклад, у 33-м псальме мы чытаем: «Няхай баіцца Господа ўся зямля, няхай дрыжаць перад ім усе жыхары свету. Намер Господа будзе трываць на векі, думкі сэрца ягонага з пакалення ў пакаленне». Шчаслівы народ, у якога Господ ёсць Бог, народ, які ён выбраў на спадчыну для сябе. З неба Господ глядзіць, ён бачыць усіх сыноў чалавечых, з месца, дзе ён жыве, ён паглядае на ўсіх жыхароў зямлі. І далей псалмаспявак дадае: «Паспытайце і ўбачыце, які добры Господ, шчаслівы той чалавек, які ў ім мае надзею. Бойцеся Господа, вы святыя ягоныя, бо не маюць нястачы тыя, якія баяцца яго. Ухіляйся ад ліхога і рабі добрае, шукай супакою, імкніся да яго. Вочы Господа на праведных, і вушы ягоныя на лямант іхні. Аблічча Господа супраць тых, якія робяць ліхое, каб вынішчыць зямлі памяць пра іх». Вось такія абяцанні Бог дае тым, хто ідзе ўслед за ім і яго слухаецца. Прыповедь заканчваецца слушным здарэннем. Гаспадар нарэшце сам прыходзіць на вяселле. Ён пераглядае ўсіх запрошаных і заўважае, што адзін увайшоў у зал, не пераадзеўшыся ў прымальныя для вяселля строі. Всі іншыя госці пераадзеліся, як трэба было, але не гэты. Чаму гэта вучыць? Таму, што збаўца гэтым указвае на неабходнасць кожнага прызнацца ў неабходнасці прыняць збаўленне па веры ў збаўцу Хрыста. Гэта мусіць быць той момант, калі чалавек, пачуўшы добравесце, навяртаецца да Хрыста з каяннем і вераваннем у Хрыста як збаўцу. Мы чытаем аб гэтым у 3-м раздзеле добравесця паводле Яна, дзе апісваецца сустрэча і размова паміж фарысеем Нікадымам і Христом. І Христос сказаў яму: «Калі хто не народзіцца звыш, не можа ўбачыць валадарства Божага. Калі хто не народзіцца з вады і духа, гэта значыць Духа Святога, не можа ўвайсці ў валадарства Божае». Чалавек перажывае духоўнае атраджэнне, калі ён прызнае сваю патрэбу ў збаўленні, каецца ў сваёй грэшнасці і веруе ў Ісуса Хрыста як збаўцу і прымае яго сваім Господам. Христос сышоў з неба і стаўся дзіцяткам, пражыў безгрэшным жыццём на зямлі і быў абвінавачаны ў блюзнерстве. Яго нявінна ўкрыжавалі, калі на самай справе ён быў сынам Божым і сынам чалавечым. Біблія кажа, што Христос прыйшоў ад Бога дзеля нашага збаўлення. Ён вучыў пра Бога, пражыў жыццё без граху, быў несправядліва засуджаны на ўкрыжаванне як чыстае ягня Божае. Ён узяў на сябе нашыя грахі і панёс іх на крыжы, як ахвяра за іх. Апостол Павел напісаў так пра крыжовую смерць Христа: «Таго, які грэху не ведаў, ён, гэта значыць Бог Отец, зарабіў за нас грэхам, у сэнсе ахвярай за нашы грэхі, каб мы ў ім сталіся праведнасцю Божай». Бог пакрывае таго чалавека, які каецца ў сваіх грахах ды верою ў Хрыста праведнасцю Христовай. У пасланні да рымлянаў мы чытаем: «А цяпер, незалежна ад закону, з'яўлена праведнасць Божая, засведчаная праз законы прарокаў, праведнасць Божая праз веру ў Ісуса Хрыста для ўсіх і на ўсіх тых, хто верыць, бо няма розніцы, бо ўсе зграшылі і пазбаўлены славы Божае,
атрымліваючы апраўданне дарма, ласка ягонай праз адкупленне ў Хрысце Ісусе, якога Бог паставіў быць ахвярай памілавання ў крыві ягонай праз веру. Вось гэтакім жа спосабам Бог пакрывае кожнага, хто навяртаецца да Хрыста з каяннем і вераваннем ягонай праведнасцю. Гэта робіць верніка цалкам прымальным у тым Гасподнім вясельным зале. Такі чалавек становіцца чальцом Божай сям'і і ўваходзіць у ягонае царства. Паважаны слухачу, ці ты прызнаўся ў сваёй грэшнасці перад святым Богам? Ці ты увераваў у Хрыста, у ягоную ахвярную смерць для даравання тваіх грахоў і апраўдання? Вось з гэтага пачынаецца сапраўднае хрысціянскае жыццё. Хай дапаможа табе, дружа, Господ у гэтым. А што тычыцца нас, якія ўжо перажылі атраджэнне Духа Святога, давайся будзем далей развівацца ў веры, знаёмячыся са зместам ягонага слова, Святой Бібліі, і прыстасоўваючы тое, што чытаем на яе старонках для нашага далейшага росту ў хрысціянскай веры і характары. Дапамажы нам, Божа, у гэтым. Амен. Узношу свой позірк в нябёсы, хто ж мне дапаможа? У Пану моя дапамога, бо ён міласэрны Бог. Всіх заблуканых шукае ён, прагне ласкава абняць, вылечыць раны крывёй ласных ран, нам вярнуць жыццё, будуць шчаслівыя, міласэрныя, таму што самі міласэрнасць пазнаюць. Будуць шчаслівыя, міласэрныя, таму што самі міласэрнасць пазнаюць. Хто, калі Пан не прабачыў ім, уратавацца б змог, ён жа заўжды прабачае і мы. Будзьма як наш Бог, будуць шчаслівыя, міласэрныя, таму што самі міласэрнасць пазнаюць. Будуць шчаслівыя, міласэрныя, таму што самі міласэрнасць пазнаюць. Сына крывёй знішчыў Бог наш грэх, Сын знішчыў смерцю воскрос. Jesús наш Пан кажа в серцях дух. Чуйся, гетовий світ. Будуть щасливі, милосердні, тому що самі милосердность познають. Будуть щасливі, милосердні, тому що
Поважаныя слухачы, шчыра дзякую за праслуханне. Спадзяюся, што сказанае было зразумелым і ясным. У сувязі з ранейшым сказаным у першым пасланні апостола Паўла да Цімафея мы чытаем такія словы: «Дык перш за ўсё прашу ўзносіць просьбы, малітвы, умольванні і падзякі за ўсіх людзей, за валадароў і за ўсіх, хто пры ўладзе, каб весці нам жыццё ціхае і спакойнае ва ўсякай пабожнасці і сумленнасці, бо добра і прыемна перед збаўцам нашым Богам, які хоча, каб усе людзі былі збаўлены і прыйшлі да пазнання праўды». Так, Бог у трох асобах жадае, каб усе людзі па ўсім свеце пачулі добрую вестку пра збаўцу Хрыста. У тым ліку гэта тычыцца і нас, беларусаў. Гэта праўда, што не ўсе з нашых суайчыннікаў павераць у Хрыста, але Бог даў нам, вернікам, наказ быць ягонымі прадстаўнікамі перед тымі людзьмі, з якімі мы бываем у кантакце. Ці мы, хто спазнаў Хрыста і ідзе ўслед за ім, гэта робім? Гэта адно. Другое ў тым, ці ты, паважаны слухачу, навярнуўся да Хрыста, паверыў у ягоную ахвярную смерць і прыняў яго сваім збаўцам і гаспадаром. Калі пакуль што не, то, пачуўшы прыповесць Хрыста пра Божае вяселле, ці ты гатовы або гатова прыняць дадзенае запрашэнне на Божае вяселле? Дзверы адкрыты, і рашэнне застаецца ў кожнага з нас. Хай дапаможа Господ Бог кожнаму з нас прыняць ягоны дар збаўлення і дапамогі ў хрысціянскім жыцці. Яшчэ раз шчыра дзякую за праслуханне. Калі сённяшні выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» спадабалася табе, то запрашаю паставіць сваю лайку ніжэй і падпісацца, каб атрымліваць будучыя паведамленні аб новых выпусках праграмы. Зычу вам і вашым гасподніх найбагацейшых дабраславенняў. Вядоўцам праграмы «Добрая вестка» быў Юрый Рапецкі.